У нас неяк уже здавна идзе некая такая творчая, так бы сказать, взаимодопомога, но суразмоўнічаем мы. Амаль увесь час, пакуль існуе калектыў «Разбітае сэрца пацана», у нас ёсць некія такія кантакцікі асабістага кшталту. Ну і таму вырашылі, чаму б і не заграць сумесны канцэрт. Зрэшты, нават тое, што мы працуем у розных стылістыках, это, я лічу, это цалкам нармальна. Я ўвогуле стаю за тое, каб аднолькавыя гурты не выступалі разам. Бо ўсё ж такі трэба неяк перабіваць увагу. Гітарная музыка, там хард-рок месцамі, ёсць агульныя рэчы, безумоўна. Ну, да таго ж гітары Гібсон. Мы заграем хіба што цэлы апошні альбом, які выйшаў акурат год таму. Заграем некалькі песень уже вядомых. Можа быць, ну, адна песня, якая ж не запісана, але мы ее уже граем з год, але ўвесь час мы ее трансфармуем. З'явілася она улетку мінулого года, але дайшла до працы только что зимой, ну, на початку гэтага года дайшла. А такая рэгі-песенька. Спрабуем зграць рэгі ў электрычнасць. Як паказвае практыка, калі там спрабуеш выстраіць, выбудаваць нейкую канцэпцыю і неяк там усё зладзіць сцэнар, так усё роўна ўсё пойдзе нейкім іншым чынам. Асабліва калі размова ідзе пра дзень напярэдадні магчымага канца свету. Таму, ну, пэўна, ёсць, пэўна, можа быць, мы нейкі антуражык надамо там на сцэне ці ў залі. Але, зрэшты, ўсё будзе разлічана на эмоцыю, на вясёлае свята. Толькі на маём веку гэтых канцоў света было прагназавана і здзейснілася, баюся памыліцца, з 4, напэўна. Мене гэта ніяк не палохае, а просто будзе цікава паглядзець. Усё ж такі лепш за ўсё, это я прачытаў, гэты вось флудзік пра аднекага тыбецкага ламы ці каго. Узяць з сабой запас ежы там, і прадуктаў і паехаць куды-небудзь на вёску і там сядзець. І сядзець там месяцы два. І ў горад не савацца і не карыстацца ані электрычнасцю, ані там сродкамі масавай інфармацыі, ані чым. А весці нармальнае, спакойнае жыццё. Хаця б паспрабаваць. Ну, як мага іранічна падыходзіць да гэтай праблемы. Бо канец света, як і пачатак света, ён у кожнага свой, як метабалізм у арганізме, як на кожнага, напрыклад, кава ці гарбата ці алкаголь дзейнічае па-рознаму. Тут жа справа такая, што тут канец света прыпадае на пятніцу. А калі б на панядзелак, дык можна было, вось пачынаю новае жыццё. Тут як жа у пятніцу пачынаць нешта новае. Но можа быць новая сустрэча ў кагосьці і будзе. Шчыра запрашаем усіх на супольны гамон напередодні конца свету 2012 у Клуб Репаблік 20 снежня о 19 годині на виступ гуртов «Разбітае серце пацана» і «Помідор оф». Як кажуть уже в гэтым певному моменті, не камон-камон, а гамон-гамон.